У Віцебску прайшоў агульнагарадскі суботнік. Склалася добрая традыцыя. Напярэдадні дня горада і міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар наводзіць апошні бляск перад чарадой святочных мерапрыемстваў. Аб'ектамі добраўпарадкавання сталі не толькі цэнтральныя вуліцы горада, а і спальныя мікрараёны і ўскрайкі абласнога цэнтра, упэўніўся Віктор Праліч. Маскоўскі праспект, усходнія вароты Віцебска. Добраўпарадкаваць гэту тэрыторыю взялася гарадская мэрыя. З самага ранку тут закіпела работа зрабіць з некалькіх тонн зямлі і нялёгкіх камянёў альпійскую горку. Праца складаная. Город ожидает много гостей, и это и ответственно, и приятно. Ну и какой хозяин не готовит свой дом к приезду гостей. Поэтому так и мы, вот в том числе сегодня, горожане вышли на субботник, поддержали инициативу для того, чтобы еще раз, так сказать, почистить перышки, навести порядок. Павел Дроздоў, другі сакратар гарадскога камітэта БРСМ. Гэтую чэрвеньскую суботу разам з сябрамі ён не мог правесці інакш. Пальчаткі, рудлёўка, насілкі, а яшчэ выдатны настрой. Бо ўсё гэта для таго, каб Віцебск стаў прыгажэйшым. Молодежь у нас очень сознательная, и призыв о том, что надо помочь городу, был воспринят на ура, и все, абсолютно все, и учреждения образования, и просто рабочая молодежь вышли и помогает сегодня нашему городу. Аб'ектамі добраўпарадкавання сталі дзясяткі месцаў горада. Адміністрацыя Кастрычніцкага района Віцебска вырашыла працягнуць работы на вуліцы Лазо. У мінулым годзе яны рабілі сквер у пачатку вуліцы, сёлета перайшлі на спартыўныя аб'екты ў дварах. Усталёўвалі турнікі, футбольную пляцоўку для тых, хто палічыў за лепшае проста паназіраць з балкона. Мы здесь восстановим волейбольную площадку. Вы видите, у нас уже намечены контуры футбольного поля. Да, оно будет не такое большое, как на ВЦСК, но детворе, да и подросткам, да и в принципе и взрослым людям будет место вдоволь погонять футбол. Значит, мы установили здесь уже силовые тренажеры для того, чтобы можно было заниматься в свое удовольствие. И сегодня еще занимаемся установкой турников, рукоходов, брусьев, также для того, чтобы наши жители, дети, подростки, ну и взрослые при желании занимались спортом. Сродкі, якія зарабілі на суботніку, а папярэдні гэта каля 200 000 рублёў, пойдуць на фінансаванне устаноўкі скульптур «Старык Хатабыч» і «Рыбка», якія стануць падарункам гараджан свайму Віцебску да 1043 дня нараджэння. Віктор Праліч і Кірыл Кайзберг. Навіны Віцебск.